Ірина Касянкова «Развітання». Читає вучень 7 класа Черніков Дмитрій. Не чакай мяне, матуля, не вярнуся я з вайны. Мне свінец варожай кулі, смерть з нямецкай стараны. Не згуляем мы вяселле з Любай, дзеўчынай маёй, і не будзе новаселля ў хаце, збудаванай мной. Не паклічуць дзеці, тата, не народзяцца яны. Не чакайце вы, салдата, не вярнуся я з вайны. У небе чорным ад пажараў птушкі белыя ляцяць. Гэта душы тых ахвяраў, што забітыя ляжаць. А так хочацца застацца з вамі, родныя мае, уздыхнуць, з зямлі падняцца. Ды вайна мне не дае. Ты не плач, моя матуля, не паднімеш ужо мяне. Не куе моя зязюля, не чуваць даўно яе. Калі ласка, Пятрусь Броўка, у любімай мове роднай, наскай. Ах, якія словы, калі ласка, як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята. Калі ласка ў хату, не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня засквірчэла ў печы, ды і чарка бліснула дарэчы. Бульба, смажаніна і каўбаска, пакаштуйце, людцы, калі ласка. Хлопец скажа дарагой дзяўчыне: калі ласка, будзеш гаспадыняй? Эх, жыццё збудуем мы прыгожа, все з табой нягоды пераможам. Гром грыміць, з нябёсамі размова. Калі ласка, цёплы дождж вясновы, і не вельмі буйны, і не рэдкі. На сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягоды, на кветкі. Калі ласка, наш зварот бясконцы, мы гаворым ранішняму сонцу. Калі ласка, сонца, выйдзе з хмары, радасцю аблашчы нашы твары. Ты ўзнімі з сабою нашы мары. Калі ласка, нашай роднай мовы шчырыя і ветлівыя словы.